Сяргей Пясецкі, Яблычак, Менская трылогія, кніга першая. Хто з вас без граху, хай першы кіне ў яе камень. Евангелие паводле Яна, глава 8, верш 7. Уступ аўтара. У рамане «Каханак вялікай мядведзіцы» я апісаў жыццё кантрабандыстаў. У маіх творах «Пяты этап» і «Багам ночы роўныя» паказаная праца шпіёнаў на тэрыторыі Расеі. У трылогіі «Яблычак», «Гляну я ў аконца», «Ніхто добром не дасць збаўлення» я знаёмлю са светам прафесійных злачынцаў. Каб мяне правільна зразумелі, а гэтага я раней не зведаў, цяпер я даю кароткі ўступ. Гэтыя тры раманы, зрэшты, як і папярэднія, не маюць у сябе маральнасці. Некалі я падрабязней напішу пра гэта. Можа, некаторыя людзі захочуць назваць іх злачыннай акадэміяй. У сваю чаргу я назваў бы іх акадэміяй барацьбы са злачынствамі і злодзеямі, дзе выкладаецца іхняе жыццё, звычаі, філасофія, законы, этыка і метады працы. Прафесійныя злодзеі ведаюць пра фраераў усё. Фраеры пра іх вельмі мала, злачынцам мае кнігі не патрэбныя. Псіхолагі і крыміналісты даведаюцца з іх шмат. «Яблычак», «Гляну я ў аконца», «Ніхто добром не дасць збаўлення» – гэта 6, 7 і 8 раман у маім творчым здабытку. Другі раман «Жыццё разброенага чалавека» і 4 пад назвай «Дарога пад мур» я доўга яшчэ не апублікую з эгаістычных прычынаў. «Яблычак» я пісаў падчас нямецкай акупацыі на Віленшчыне ў розныя часавыя адрэзкі з 1941 года. Твор я закончыў у студзені 1944 года. Здаралася, што часам я спыняўся на палове сказу і потым не вяртаўся да рукапісу шмат месяцаў праз незалежныя ад мяне прычыны. Працу над другім раманам «Гляну я ў аконца», напісаным на 3/4, я перарваў 30 траўня 1944 года. Мне вельмі б хацелася закончыць гэтую тэму, таму цяпер дапішу «Гляну я ў аконца», а потым вазьмуся за напісанне «Ніхто добром не дасць збаўлення». Гэтыя раманы ахопліваюць перыяд з ранняй вясны 1918 года да канца лета 1919. Дзеянні адбываюцца ў Менску-Літоўскім, які ў той час зрабіўся прыстанкам шмат для каго з абшараў былой расійскай імперыі і Еўропы. Горад быў цэнтрам Еўропы, якую ахапіла вайна. Менск зведаў як нямецкую, так і бальшавіцкую акупацыю. Ёсць тут аналогія з нямецкай і савецкай акупацыяй сучаснай Польшы. Герой раману Александр Баран – гэта праўдзівая асоба. Ён паходзіў з Вільні і сапраўды меў такое прозвішча. Яго расстралялі летам 1919 года ў Менску на Камароўцы. Паўлінка Хурдзіч таксама існавала насамрэч, але ейнае сапраўднае прозвішча было Запольскае, і яна была родам з Вільні. У 1921 годзе я знайшоў там яе сям'ю. Прытоны і злодзеі, апісаныя ў кнізе, пераважна рэальныя. Прыгоды напалову праўдзівыя. Тут ёсць дастаткова фантазія, але няма нічога з паветра. Усё напісанае ўзнікла з нечага, што я сам перажыў або пачуў у турмах ці на свабодзе. Я пісаў гэтыя творы з думкаю пазнаёміць людзей з іхнімі братамі, якія апынуліся на жыццёвай узбочыне, і дапамагчы тым няшчаснікам, прыніжаным, зняважаным, жыццё якіх поўнае трагізму. Назвы раманаў паходзяць ад словаў з песень. «Яблычак» – гэта гімны сцяг усіх тых, каго пакрыўдзіў камунізм, злодзеяў сумленных, якія нечакана аказаліся разам у адным становішчы, загнаных і прыбітых звяроў. «Гляну я ў аконца» – гэта малавядомая арыгінальная зладзейская песня, крыху нават камічная сваім услаўленнем зладзейскага гонару. «Ніхто добром не дасць збаўлення» – пачатак другога куплета расійскай версіі «Інтэрнацыяналу». Гэтым людзям ніхто не прынясе збаўлення і ніхто іх не выратае, апрача культуры. Я неаднаразова меў магчымасць параўнаць этыку і жыццёвыя правілы прафесійных злодзеяў і аўтаматычна сумленных людзей. Я параўноўваў не вонкавую форму і выгляд, а глыбінны змест. Сумленныя людзі прайграюць пры такіх параўнаннях. Злодзей, які перажыў шмат нягодаў, які нясе свой крыж па сцяжыне, пракладзенай для яго нашымі законамі, пагардай і пераследам, калі мае характар, волю і сэрца, застаецца чалавекам, хоць і пакрыўджаным. А сумленны чалавек застаецца маральным толькі тады, калі ўсё добра і няма ніякіх выпрабаванняў. У ліхія часы такі сумленны аказваецца бруднай анучай, здраднікам і баязліўцам,
Вайна, няволя і барацьба за свабоду шмат чаму нас вывучылі. І я мяркую, што цяпер мы ў стане лепей і глыбей разбірацца ў людзях. Няхай гэтая кніга паслужыць гісторыкам, крыміналістам, псіхолагам і сацыёлагам. Няхай яна дапаможа нашым абяздоленым братам нагадаць пра свае правы. Яны, зняслаўленыя, таксама былі на барыкадах. Яны таксама змагаліся за свабоду і правы людзей. Яны не заяўлялі пра сваё права на барацьбу. Яны бяспраўныя, зганьбаваныя і пагарджаныя змагаліся за вашыя правы. Сярод іх найменш было здраднікаў народу. А можа і зусім не было, бо я пра такіх нічога не ведаю. А колькі было паскуднікаў сярод іхніх строгіх суддзяў, дык не варта і пісаць. Я маю просьбу да тых людзей, якія з прыдыханнем вымаўляюць словы растрата, раскрадання, прысвоення, злоўжывання, правіннасць. Калі ласка, не вылучайце занадта інтанацыяй слова «злодзей». Я ведаю яшчэ страшнейшыя словы. Да прыкладу, здраднік, баязлівец, даносчык, ганарлівец, садыст, прыстасаванец, тыран. Праўда можа быць вельмі балючай. Няхай урэшце ў судах, дзе сытыя адукаваныя людзі судзяць беднякоў, загнаных імі і жыццём у кут, больш не лопаецца ад смеху д'ябал. Няхай за судзейскім сталом акажацца не надзьмуты раўнадушны ўладальнік дыплома, а суддзя, лекар, прадстаўнік культуры і пасланец духа. Тады, можа, да вас, фраераў, злодзеі будуць ставіцца з меншай пагардай, а д'ябал засумуе ў пекле. Мне б хацелася, каб на барыкадзе культуры побач з вамі знайшлі сваё месца таксама прастытутка і злодзей, якія нядаўна поруч з вамі змагаліся за свабоду народу. Пасля перамогі на гэтай апошняй барыкадзе злодзеяў увогуле не будзе.